Добрый день, уважаемые гости. Мы рады вітаць вас у нашым школьным музеі, які носіць назву «Традыцыям верныя». У нас у беларусаў шмат добрых традыцый, але самае галоўнае гэта захаванне гістарычнай памяці. А гістарычная памяць захоўваецца па-рознаму. Яна застаецца ў сэрцах людзей, у вершах і песнях, у рэчах, фотаздымках. Навогул, усё, што нас акружае, у музеі гэта гістарычная памяць. Гісторыя кожнай школы непаўторная і цікавая. Так і наша гімназія мае сваю непаўторную гісторыю. Аб гэтым расказваюць нашы музейныя прадметы. У экспазіцыі «Школьнае жыццё» мы бачым альбомы з фатаграфіямі розных школьных выпускаў, настаўнікаў, якія працавалі ў школе доўгія гады, і настаўнікаў, выпускнікоў, якія працуюць тут у цяперашні час. Альбомы з фатаграфіямі школьнага жыцця розных гадоў прысвечаныя самым цікавым падзеям. Адлік летапісу гімназіі пачынаецца з 1905 года, калі ў Мінску установа адукацыі пачала працаваць як жаночая школа нумар 2. У 1921 годзе школа пераязджае на вуліцу Энгельса, дзе знаходзіцца па 1954 год. Але гэта ўжо была школа сумеснага навучання хлопчыкаў і дзяўчынак. Працавалі ў гэтай школе такія знакамітыя людзі, як Стефанія Станюта, якая навучала выразнаму чытанню, а маляванню навучаў Михаил Станюта. У 1957 годзе школу ўзначаліў Владимир Ігнатьевич Ляпешка, паэт, пісьменнік, які ў 1969 годзе стаў галоўным рэдактарам часопіса «Народная асвета». У 1973 годзе па рашэнні гарадскога выканаўчага камітэта школу нумар 2 закрылі. Вучняў і настаўнікаў перавялі ў школу нумар 4, дзе дырэктарам у гэты час працаваў Валянцін Константинович Хінкевіч. 2 гады школа не існавала. Асаблівае месца займае стэнд, прысвечаны генералу Глаголеву Васілію Васильевичу, герою Советского Союза. А тут прадстаўлены фотаматэрыялы, якія расказваюць пра жыццё і гераічны подзвіг Васілія Васильевича і аб беларускай аперацыі «Багацёр» 1944 года. У музеі мы збіраем рэчы, лісты, аповеды. Гэта не проста музейныя прадметы, гэта галасы людзей, якія жылі і змагаліся дзеля міру. Так, пашуковым атрадам школы нумар 2 была арганізована сустрэча з сям'ёй героя Советского Союза, генерала Глаголева Васілія Васильевича. У экспазіцыі «Геноцид беларускага народа» у гады Вялікай Айчыннай вайны можам убачыць вынікі палітыкі фашысцкага геноциду на акупіраванай тэрыторыі Беларусі у гады Вялікай Айчыннай вайны. Гэта карта Беларусі, на якой прадстаўлены лагера смерці. Таксама ў нашым музеі ёсць зямля з могілак лагера смерці. Сардэчна запрашаем у беларускую карту. У нашым музеі мы можам убачыць карані нашых продкаў, прадстаўлены рознымі прадметамі быта нашых продкаў. Разглядаючы іх, мы уяўляем, як жылі нашы продкі,